Сардэчна вітаю у краме ЛСТР адзенне. Нашай фірме пайшоў ужо 6-й годзік. Мы ўжо не рачкуем, а ходзім на ўласных ножках. Тэмай нашай геральдыкі нас цікавіць і хвалюе. І Беларусь Прайд это не проста малюнак, не проста словы, а яшчэ сапраўдны гонар за тое, што мы беларусы. Я вельмі цешуся, як кліенты бяруць у рукі такую рэч, пачынаюць усміхацца, прымяраюць і потым цвердзяць, што яны адчуваюць цеплыню. Футбольная форма. Нібы гэта не нашая амплуа, але ўсё роўна. Ужо другая спроба. Першая была вось такія абсалютна футбольныя рэчы былі выпушчаныя, ужо партыя гэтая скончылася. Ну, а гэта наўё. Гумар беларуса талерантнага можна вельмі моцна раззлаваць. І як раззлуеш яго, ну, то можа паказаць кулакі. Палесе гэта не проста рэгіён, а яшчэ як паслухаў людзей, іх мова, як паглядзеў, як прыаздобленыя іх хаты вясковыя, як яны кантактуюць адзін з другім, это варта таго, каб пабачыць, каб пачуць. Дамінуе ў нашай краме беларуская мова. Вельмі пазітыўная рэакцыя з боку нашых кліентаў. Сёння жанчына забегла сюды ў краму, нічога не купіла, але заявіла з парога адразу, што забегла, каб пачуць эту беларускасць. Вядома, што дапамагае мова, і яна павінна дапамагаць, бо інакш як.